4220 навучэнцаў плануецца набраць сёлета ва ўстановы прафесійна-тэхнічнай адукацыі Магілёўшчыны. План у параўнанні з леташнім на 5% зніжаны, што адпавядае патрэбам рэгіёна. Затое ўпершыню сёлета набіраюць слесараў па рамонце сельгастэхнікі ў Клішаўскім аграрна-тэхнічным каледжы. А вось Магілёўскі ліцэй нумар 5 і 9 будуць аб'яднаны. Падрабязна пра тое, як праходзіць уступная кампанія, раскажа Алеся Рыбалка. Улад падае документы на аўтакрановшчыка ў 9 ліцэй Магілёва. Падлетак ужо 13-й прэтэндэнт на гэту кваліфікацыю. Сябар Дзяніс наступны. Абралі такую профессию хлопцы не выпадкова. Строительная профессия только здесь. 5-й лицей закрывают, остался только этот. У меня дедушка автокрановщик, я решил тоже по стопам дедушки пойти на эту профессию. Учиться 3 года. Автокрановщик – это самоходный кран, который передвигается на разные объекты. К примеру, ЖД на Казимировку. Доезжаю, там поднимаю что-нибудь, буду поднимать и все. А почему тебе это интересно? Ну, как бы дед Влада заинтересовал меня, хотел попробовать. Это и права на грузовую, на легковую. План по набору у ліцею 127 чалавек, плюс 100 абітурыентаў прыйдуць з 5-го ліцея. Установы аднолькавага профілю аб'яднуюць. З новага навучальнага года будзе працаваць толькі 9-й, але павялічаны па колькасці і навучэнцаў, і педагогаў. Як і раней, вывучыцца тут можна будзе па любой з 17 будаўнічых кваліфікацыях. Какую ты профессию для себя выбрала? Электрогазосварщик. У меня в семье все мужчины строители и сварщики, поэтому мы выбрали эту профессию. Набор ажыццяўляецца па конкурсе сярэдняга бала атэстата. Ва ўсіх навучальных установах практык адукацыі, а іх у вобласці 29, будучых абітурыентаў прыёмныя камісіі чакаюць з 9 до 18 гадзін. Зразумела, з пакетам дакументаў. Пры адсутнасці неабходнага абяцаюць дапамагчы. Часто иногда дети приходят, они не знают, на кого поступают, то есть мы им подсказываем, и они уже потом только идут в поликлинику, у себя проходят необходимые медицинские осмотры. Если нет самого паспорта, то свидетельство о рождении и 6 фотографий 3×4. Дарэчы, наймальнікі з жаданнем бяруць на работу маладых аддзелачнікаў. У 9-м ліцэі можна нават паглядзець на іх работу падчас практыкі. У будынку інтэрната ліцэя і ўваходная група, і хол – усё зроблена навучэнцамі. Аднак рабочыя і іншых спецыяльнасцяў не застаюцца без працаўладкавання пасля навучання. Уже распределение прошло. Есть небольшая проблема только с автокрановщиками, потому что они еще сдают экзамены в ГАИ, а все остальные уже трудоустроены. Прыём заяў у ліцэі каледжы будзе ажыццяўляцца до 20 жніўня, залік до 25. Алеся Рыбалка, Дзяніс Бутылін, навіны рэгіёна.